Калі вас цікавяць беларускія мясціны з гісторыі, тады Наднёман дакладна для вас. Тут аднаўляюць сядзібу, якая належала Якубу Наркевічу Йодка. А гэта быў асаблівы чалавек, навукоўца і даследчык, які значна апярэдзіў свой час. Менавіта за ім першым у свеце правобраз радыёпрыёмніка. Як разумееце, зрабіў ён гэта раней, чым Папоў. Ён жа прыдумаў электраграфію. Гэта адмысловы спосаб фатаграфіі, калі быццам бы фіксуецца, як змяняецца аўра, той самы эфект Кірліана. А як вам той факт, што спадар Наркевіч лячыў людзей музыкай, так званая музыкатэрапія. І гэта нават не палова дасягненняў выбітнага ураджэнца беларускіх зямель. Так у Наднёмане навуковец пабудаваў велізарную вежу, каб апуздаць маланкі. Так ён збіраў статычную электрычнасць з атмасферы і выкарыстоўваў яе для сваіх даследаванняў. Памёр Якуб Наркевіч Йодка ў Вене, аднак пахаваны на сваёй радзіме ў Наднёмане. А ці бывалі вы ў гэтым краі? Як вам?